прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 24-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз рукі Марыі паводле святого Людвіка Марыі Грыньона де Монфора. Імкнуцца прыняць Марыю так, як яе прыняў Бог. Марыя з'яўляецца нашым скарбам. Прыйдзі, Стварыцель, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой. Названы суцяшыцелем Ты найвышэйшы Богадар, жыцця, крыніца і любоў і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, Ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэнне грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верам Табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды і Сыну уваскрэсламу. Суцяшыцелю Табе хвала на вечныя вякі. Амен. З Евангелія ад Мацвея, 6 раздзел, ад 19 па 21 вершы. Не збірайце сабе скарбаў на зямлі, дзе моль і ржа знішчаюць, і дзе злодзеі падкопваюцца і крадуць. Збірайце сабе скарбы ў небе, дзе ні моль, ні ржа не знішчаюць, і дзе злодзеі не падкопваюцца і не крадуць. Бо дзе скарб твой, там будзе і сэрца тваё. З кнігі святого Людвіка де Монфора трактат аб сапраўдным ушанаванні Найсвяцейшай Панны Марыі. Хоць вы добра мяне разумееце, душы прызначаны, я буду казаць яшчэ больш адкрыта. Не хавайце золата вашай міласэрнасці, ані срэбра вашай чысціні, ані водаў нябесных ласкаў, ані віна вашых заслугаў і цнотаў у дзіравай торбе, у разбітым і старым куфары, у сапсаванай пасудзіне, якімі вы з'яўляецеся, бо тады вы будзеце абкрадзеныя злачынцамі, это значыць дэманамі, што шукаюць і блукаюць удзень і ўначы, каб гэта ўчыніць. Вы можаце забрудзіць дрэнным пахам самалюбства і сваволля, спадзявання на саміх сябе ўсё самае чыстае, што вам дае Бог. Складзіце ў сэрцы Марыі ўсе вашыя скарбы, ласкі і цноты, бо яна святыня духоўная, святыня годная, святыня пабожнасці. Як толькі сам Бог схаваўся ў гэтай святыні з усёй дасканаласцю, яна сама сталася цалкам духоўнай і ператварылася ў духоўны прытулак самых адухаўлёных душаў. Яна сталася адным пасадам самых вялікіх князёў вечнасці, святыняй пабожнасці і прытулкам душаў, што найбольш ззяюць лагоднасцю, ласкамі і цнотамі. Нарэшце яна сталася багатай, як залаты дом, моцнай, як вежа Давіда, і чыстай, як слановая косць. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Добром голодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля,
памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Запрашаю цяпер памаліцца святы ружанец давольную частку. Можам гэта ўчыніць адразу пасля заканчэння та кароткае разважанне, альбо у давольным часе на працягу дня. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.